5 кропель. 2, 3, 4, 5. Ага, яшчэ трэба. Вось так. І дададзім яшчэ водару палявых кветак. Прывітанне ўсім. Сядзім ціханька і не перашкаджаем нашай феечцы чарговы сон гатаваць. Готово. Поглядим? Да что ж такое? Ізноў не атрымаўся вясёлы каляровы сон. Я нічога не разумею. А можа, вы, феечка, не тое змяшалі? Незнарок. Да не можа такога быць, Буслік. Я ўсё рабіла па кнізе рэцэптаў сноў. Ну, так, і сон павінен быў атрымацца вясёлым, каляровым. А атрымаўся чорна-белы і сумны. Менавіта так. Але ж я не магу такія сны дзеткам паказваць. Але сёння ў мяне толькі такія сны і чаруюцца. Сумныя, як мой настрой. Што вы сказалі? Настрой сумны? Менавіта так. Мне ўсё зразумела. Феечка, сядзіце тут, болесны, не гатуйце прадукты чароўныя, не пераводзьце. А я, здаецца, ведаю, што рабіць трэба. Салют усім! Прывітанне. Ой, як смешна вы прывітанне сказалі! Смешна? А вочки якія круглыя зрабілі! Ой, не магу! Яночка, чаму ты весь час смяешся? Я асабіста нічога смешнага не бачу. А вы не можете пажыць, посидите на маім бутерброде з варэннем! Я? Пажартавала, бо я дзяўчынка-смяшынка! Смешна атрымалася! А мне зусім не смешна. Ну як? Развеселила феечку? Пакуль не. А давайте мы вам анекдот расскажем. Слухайте. Давайте. Выхователька дзіцячага сада пытается. Что с вами, дети? Чему вы не гуляете, а сидите такие хмурые? А я ведаю, что их дети отказали. Мы гуляем у дорослых. Вось вы, феечка, такая сумная сёння. Давайте погуляем у нашей дзіцячай гульні. Тады і сум пройдзе. Ля-ля? Думаете? Ага. А у что гулять будем? Что вы цирк? Вы будете клоуном, а Я? мы будем смеяться. Я гляжу, вы уже пачалі смяяться. Ага. Я як уявила вас з червоним носом і у клоунскім ковпаку. Ой, як смешно. А калі мне вось таким клоуном стать? Команда, свистать усіх наверх! Ух ты! Наша феечка у клоуна кока перетворилася. Ага, где моя груша? Яна вось тут ляжала. Хто яе з'еў? Не мы. А яшчэ хочаце? А зараз за мной песню запявай. Капітан аднойчы жыў, Па ўсім свеце ён хадзіў, ад маленства акіян баразіў. Не аднойчы ён тануў, адбіваўся ад акул і ніколі нават вокам не міргнуў. І ў баі, і ў баі, і ў бядзе, і ў бядзе толькі песеньку ціхутка завядзе. Капітан, капітан, посміхніся, дай у снежках гэта сцяг карабля. Капітан, капітан, подцягніся, толькі смелы валадарыць там пара. Ну, як настрой, феечка? ой, цудоўны і баявы. Дзякуй, сябры мае. Таким смешным клоуном были. Яночка, а ты была цудоўнай дзяўчынкай-смяшынкай. А я гэта ўсё прыдумала. І ведаеце для чаго? Для чаго? Каб сны, якія вы гатуеце для маленькіх, феечка, у вас вясёлымі і каляровымі былі. А яны чаму сумнымі і чорна-белымі атрымліваліся? Таму што настрой у вас быў сумны. А
А зараз, калі настрой у мяне цудоўны, усё атрымаецца? Атрымаецца! Тады вы з дзеткамі глядзіце мультфільм, а я яшчэ раз паспрабую сон згатаваць. Мультфільм! І мультфільм сёння смешны! А як ваш сон, феечка? І сон у мяне атрымаўся вясёлым і каляровым. Мне вельмі падабаецца. А пра што ён? Раскажыце! Не, вы самі ўсё ўбачыце, калі ў ложачкі ўладкуецеся і вочкі заплюшчыце. Так, я пабег, я першым феечкін сон убачу. Я! Добрай усім ночы! І вясёлых каляровых сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.